Сусветныя медыі пішуць пра смерць беларуса Віталя Шышова, які быў знойдзены ў пятлі пад Кіевам у лесапаласе. Гэта адна з тэмаў, а ў Кіеве напярэдадні адбылася акцыя памяці пад беларускай амбасадай. Спадарства ўжо туды цяпер перанясемся, а таксама ў нашым сённяшнім выданні Белсадзум будуць і іншыя тэмы. Вітаю, Сергей Падсасонны, і пачынаем. Сёння 21 стагоддзя, і ён сёння можа і мае такія рэсурсы, каб арганізоўваць забойства за мяжой. Заўсёды жыццярадасны, заўсёды дапамагаў тым, хто яго папросіць. За ім ніколі ніхто не бачыў такого, щоб ён быў калісьці сумны, калісьці чым-то падаўлены, або какие-нибудь редкие пачуцці адчуваў, для которых потом уже может было свое жыццё скончыцца самоубийством. Я думаю, что самоубийство — это однозначно версия вообще отметется, и опять же у полиции эта версия, она должна быть. Но человек не стал бы себя бить перед тем, как самоубийца. То есть, тем более, у него там ссадины, там и на лице, и на ногах, и по телу. Он рассказывал друзьям, знакомым, что да, есть люди, которые за ним там периодически следят. Но опять же, то есть я, к примеру, тоже периодически там замечаю каких-то людей, и, опять же, я до этого времени думал, что это все там паранойя, сейчас, естественно, это уже относится к этому по-другому. Бажена уехала из Беларуси до выборов, Виталик приехал осенью. И вот они нашли здесь друг друга. Здесь и полюбили друг друга, жили. Но мы говорили только о Беларуси. Виталик в своем белорусский дом в Украине, он помогал белорусам. Это реально, это так и было. Он герой. Я могу рассказать, что отбылося сегодня за мною. Я ехал из Полтавы, я уже с 2019 року проживаю в Полтаве. Де Уланас, номер есть у Белорусского дома в Украине. Эта машина сопровождала меня с самого ЖД вокзала. Сегодня. Я зараз назову фамилию Садиков Дмитрий Юрьевич. И он присутнічав в этой машине. Это супрацовник КГБ. КГБ, який у свой час я подписал погоднение с КГБ, и он был моим куратором. Украінскі дыпламат і таксама былы міністр замежных справаў Павло Клімкін з намі на сувязі. Будем абмяркоўваць гэтую тэму. Вітаю, спадар Павел. Вы у себя на Фейсбуке пишете, что кто будет доверять нам, если у нас убивают руководителей белорусской оппозиции. Здесь получается, что Украина, как Украина, я имею в виду украинские спецслужбы, не сдает тест, не сдает экзамен. Нет, я имел в виду другое. Я считаю, что те люди, которые борются за свободу, за демократию, и которые выбирают местами своего пребывания и своей работы Украину, они, конечно, должны находиться в зоне внимания Украины. И в том числе украинских спецслужб. Поэтому я никого, естественно, не обвиняю, но вопрос особого внимания, вопрос реальной оценки рисков в связи с пребыванием лидеров белорусской оппозиции на территории Украины, это также вопрос и нашей национальной безопасности, это также вопрос нашего понимания и нашей помощи белорусскому оппозиционному движению.
И тут, конечно, очень много тонких нюансов и балансов, но я считаю, что мы должны уделять этому, и можете сказать так, формально первостепенное внимание. То есть это не должен был быть вопрос второго, третьего уровня приоритетов. Это должен быть вопрос первого уровня приоритетов. Должен быть, но тем не менее мы имеем дело со смертью уже несколько лет назад журналиста Павла Шеремета. Точка не поставлена в этом деле. Сегодня больше всего активистов склоняется к тому, что убит руководитель Белорусского дома в Украине. Это главная версия. То есть что это означает? Что все-таки приоритеты расставлены неверно, приоритеты расставлены неправильно у спецслужб? Спецслужбы не могут, естественно, уследить за каждым. Они просто должны правильно оценивать риски. Они должны предупреждать о моделях, паттернах поведения тех, кто находится тут, в Киеве, и у нас в Украине. То есть это вопрос, вот снова-таки повторяю, в том числе и нашей национальной безопасности. И для меня, если хотите, как для человека, там, не для бывшего министра, это тоже очень близкий и болезненный вопрос. Я Павла хорошо знал, давал ему интервью, мы беседовали и говорили о разных вопросах. Вот теперь еще случай с руководителем Белорусского дома. Я считаю, что с того, что произошло, к сожалению, мы, знаете, всегда склонны делать выводы после того, как что-то произошло. Вот как раз сейчас нужно понять, а как мы можем помочь тем, кто ищет у нас защиту. И так как мы помогаем себе, и государство – это про защиту, внешнюю и внутреннюю. Но я также считаю, что нельзя не защищать тех, кто борется за свободу. Это, в конце концов, наш некий глубокий и моральный долг. И это ключевая история. Президент Зеленский сегодня по этому поводу также высказался и сказал, что силовики должны обеспечить в Украине защиту для белорусов, которые там пребывают. Но не поздняя ли, не опоздавшая эта реакция? Я думаю, что это должно быть реальным первым приоритетом. То, что Зеленский это сегодня сказал, это на самом деле важно. И, как вы понимаете, это месседж не только в середине, не только месседж нашим спецслужбам, но и очень четкий месседж и Лукашенко, и Путину. Мы действительно не знаем, кто стоит за этим убийством, но то, что Владимир Зеленский сегодня это сказал, я это, как говорится, двумя руками поддерживаю. Но от фразы, от, собственно, этого заявления до того, как это будет сделано, непростой путь, и я считаю, что Украина должна его пройти. И очень важно, что к деятелям белорусской оппозиции мы будем относиться как к тем, от кого зависит также наша национальная безопасность. Нам же прекрасно понятно, что если Путин будет дальше проводить свою тактику и стратегию по поглощению Беларуси, это фундаментальный вызов как для белорусской нации, белорусского народа, так же, как и для нас. Сегодня Байпол, инициатива бывших силовиков, которые уехали из Беларуси, опубликовала свое расследование. Речь идет о том, что на территории Беларуси действует секретная группа российского ГРУ, которая занимается политическими иммигрантами за границей. Как вы думаете, насколько здесь этот след серьезный в Украине? Потому что также вчера было заявление Беллинкета про то, что вот в этих оппозиционных белорусских структурах очень много сотрудников ФСБ. Я уверен, что белорусские спецслужбы в очень высокой степени инфильтрованы российскими агентами влияния и российскими агентами. Что касается конкретных
каких-то параметров, то, естественно, их очень сложно оценить. Я думаю, что степень этой инфильтрации такая же, а возможно и больше, чем у нас в 2013 году. Я склонен даже считать, но это мое личное мнение, что она больше. И, естественно, все российские спецслужбы, они 100% очень активно и массивно присутствуют в Беларуси. Если это ГРУ, ФСБ, какие-то другие СВР, в каком виде, какие у них компетенции, чем они занимаются. Но в конце концов в Беларуси важно поставить перед собой вопрос, а, собственно, это белорусская государственность или белорусская государственность, которая проникнута и контролируется извне со стороны России. Вот президент России постоянно говорит о внешнем управлении по отношению к нам, что звучит на самом деле довольно-таки забавно. А вот в смысле Беларуси вот это внутреннее, иногда видное, иногда невидное внешнее управление, оно действительно присутствует. У меня последний вопрос. Вы как дипломат, какова должна быть реакция, как думаете, официального Киева на эти действия на территории Украины? Ну, во-первых, сначала мы должны детально это расследовать. И если необходимо, привлечь к расследованию наших друзей и партнеров, их спецслужбы. Вот это ключевая история, потому что мы должны докопаться, если хотите, это наш политический и моральный долг. Когда мы будем иметь исчерпывающие сведения, а я уверен, что мы будем их иметь, то если наши подозрения подтвердятся, то реакция должна быть такая же, как на отравление Скрипалей. Ни як, ни меньше. А возможно и больше, потому что то, что произошло, и снова-таки мы окончательно не знаем всех нюансов, мы имеем только подозрение, это атака на украинскую государственность. Именно так мы должны это воспринимать. И я постоянно это подтверждаю. Это тест для нас и атака на украинскую государственность. Дякую вам за гэтую размову. Спадарства Павло Клімкін, украінскі дыпламат і былы міністр замежных справаў. Сёння, спадарства, распачаўся працэс у судзе над Марыяй Калеснікавай і Максімам Знакам. Кадры, якія многіх уражваюць, сіла духу, нязломнасць гэтых людзей у клетцы. Таксама давайце паглядзім на гэтыя кадры. Представим с вами новую страну. Всех терпите очереди, вы подписываетесь, вы... Я, как первая жена, Большое спасибо! І з намі на відэасувязі палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Вітаю, спадар Віталь. Вось сёння мы назіраем за пачаткам гэтага судзілішча над Марыяй Калеснікавай, над Максімам Знакам нязломнасць духу. Як вы глядзіце на гэты працэс? Навошта увогуле рабіць гэтыя працэсы? Можна было б ужо і не рабіць, бо ніхто ў іх не верыць, ніхто, па сутнасці, не чакае ніякага аптымізму ад гэтага ўсяго. Ну, сапраўды, калі параўноўваюць беларускую сітуацыю з 37-м годам, ну, все-таки не зусім, скажем, дакладна ці не зусім адэкватна параўноўваюць, то часам можна ўзгадаць гэтыя судовыя працэсы, якія былі в СССР 37 годзе, сэнс іх быў найперш такі ідэалагічна-прапагандысцкі. А у нас самыя, вядомыя, самыя важныя судовыя працэсы над Ціхановскім, іншымі блогерамі, тым ліку Ігорем Лосікам, ён зачынены. Там людзі проста, ён уже ідзе з чэрвеня і будзе яшчэ ісці як мінімум месяц, людзі не могуць сюды трапіць.
якія такія сакрэты дзяржаўныя могуць быць агалошаны наконт дзеянняў блогераў, якія абсалютна публічныя гэтыя дзеянні. І ў гэтым сэнсе я магу патлумачыць толькі правіламі і інерцыяй такой рэпрэсіўнай машыны. Калі яна затрымала, у нас жа ведаеце, калі міліцыянты кагосьці затрымаюць, чалавек уже неважна, там лукашыст, не лукашыст, сапраўды праходзіў міма, ці апынуўся не ў тым месцы, не ў той час, но ён атрымае свае суткі. Такое правіла. Так і тут. Калі сістэма ўжо затрымала, яна які-небудзь вырак павінна вынесці. Нават яны разумеюць, што той задача 37-го года, она невырашальная, то бок стварыць пры гэтых людзях нейкі такі працэс, які бы можна было б зняць нейкія ідэалагічныя вяршкі, не атрымліваецца. Там, дзе атрымліваецца, яны адразу робяць. Як сітуацыя з Пратасевічам. То бок тут відавочна, што все такія спробы, і это ўжо прагучала, што той жа Калеснікава рабіліся спробы прапанаваць ёй ці прымусіць ее выступіць перад нейкае інтэрв'ю даць в тэлебачанні. Такі варыянт не спрацаваў. А калі такі варыянт не спрацоўвае, адразу суд зачынены, адразу просто мы ведаем, што Северынцу даюць гады, і толькі гэта вынесенне прысуду можна засняць, і то паўпадпольна. І гэта паказвае, што, па-першае, гэтыя людзі сапраўды не зламіліся, не пайшлі ні на якія кампрамісы з сістэмай, б, сістэма, акрамя тупой рэпрэсіі, не можа выціснуць з гэтых працэсаў ніякага ідэалагічнага для сябе нейкага падмурку, ніякага ліманада ідэалагічнага. Сёння з раніцы таксама мы даведаліся пра ператрусы і затрыманне вашага сувядоўцы праграмы «Размова» на Белсаце Владзіміра Мацкевіча, вядомага філосафа-метадолага, таксама сацыёлаг Тацяна Вадалажская, Улад Вялічка, ператрусы і затрыманне. Гэта што? Таксама тое, што вы кажаце, такі тупы пераслед? Я калісьці можа прыдумаў, можа так в працэсе нейкай размовы мне прыйшла такая в галаву фраза «сектаральныя рэпрэсіі». У адказ на сектаральныя санкцыі улады робяць сектаральныя рэпрэсіі. Я маю на ўвазе, што один дзень яны хапаюць журналістаў Тутбая, другі дзень журналістаў Нашай Нівы, трэці дзень журналістаў Белсату і Свабоды. Цяпер яны хапаюць людзей блізкіх да Мацкевіча, да яго метадалагічнага, скажем, асяроддзя, да тых праектаў, якія ён, гэта і Вадалажская, і Вялічка. І гэта, безумоўна, яго в дадзеным выпадку затрымалі явна неяк відоўцы праграмы «Размова», а менавіта паколькі група людзей, то звязаных да гэтай, скажем, экспертнай супольнасці. І сапраўды, проста машына працуе так, што не могуць всіх адразу в адзін дзень, то журналісты, то эксперты, то палітолагі. Зараз Мацкевіч, і гэта паказвае, што пакуль рэпрэсіі не спыняюцца, і яны іх фактычна нават не могуць спыніць да нейкіх пэўных палітычных падзеяў. І калі часам здаецца, што взята нейкая паўза, праходзіць максімум 2-3 дні, і мы сустракаемся ў навінах з чарговымі затрыманнямі і арыштамі, што кажа, што ад гэтай стратэгіі ўлада пакуль не збіраецца адварочвацца і не збіраецца яе спыняць. Але што можа спыніць гэта ўсё? Бо тут многія кажуць, што санкцыі вінаваты, але хіба тут праблема не ў тым, што ёсць санкцыі і гэта адказ на санкцыі. Праблема крышачку ў іншым. Вельмі часта складана рацыянальна патлумачыць тое, што адбываецца хіба. Я думаю, все-таки можно паспрабаваць. Наконт залежнасці санкцыяў, то ёсць такое добрае параўнанне, што от того, что дрэвы хістаюцца, пачынаецца ветер. Такая, скажем, неправільная логіка. Так і тут. Рэпрэсіі былі і до санкцыяў, і некалькі месяцаў, калі з восені да фактычна весны Еўропа нічога не дапамагала, ніякіх санкцыяў не вводзіла, а весной кожны дзень сажалі людзей за смайлікі альбо
там за каментары в сацыяльных сетках давалі рэальныя тэрміны. І толькі Еўропа ўвяла санкцыі пасля выпадку з самалётам, але рэпрэсіі былі і да гэтай пасля этого. То бок ясна, што залежнасці менавіта ад санкцый няма, іншая якраз залежнасць, якую людзі спрабуюць знайсці. Гэта таксама пытанне дыскусійнае, што якраз санкцыі больш рэальныя, больш радыкальныя, яны могуць спыніць рэпрэсіі. І тут прыводзяцца і прыклады з беларускай гісторыі, сусветнай гісторыі. Беларуская гісторыя все-таки з 11-15 год яны пачалі вызваляць, і потым так званая нармалізацыя адносінаў з захадам менавіта як вынік санкцый, як многія лічаць. Пра гэта ідуць дыскусіі, але факт, што якраз это, па-першае, як бы захаду не застаецца іншага варыянта, сам жа афіцыйны Мінск не пакідае іншага варыянта. Па-другое, гэта ж не толькі там захад, а гэта ж патрабуюць і ты большасць беларусаў, якія не ўспрымаюць гэтую ўладу. Так што, а што можа спыніць? Ну, варыянт это аптымістычны і больш рэалістычны. Аптымістычны варыянт змена гэтай ўлады, да? Зменіць адразу санкцыі. Больш, ну, скажем, такі рэалістычны варыянт, калі все-таки падбор нейкіх падзеяў, у тым ліку санкцыі, у тым ліку эканамічны крызіс, у тым ліку, ну, магчыма, все-таки нейкае ажыўленне палітычнае можа адбыцца, ты якраз, ну, фактары, пры якіх ужо ўлада не зможа праводзіць рэпрэсіі. З іншага боку, яна, ну, зараз пераконвае сама сябе і ўсіх, што яна перамагла, што рэпрэсіі, але тое, што адбываюцца рэпрэсіі, даказваюць якраз, што яна на самой справе адчувае, што не перамагла, адчувае, што як толькі іх прыпыніць, адразу людзі зноў выйдуць, адразу у людзей з'явіцца новая матывацыя, таму яна, вот вы кажаце, рацыянальнае зерне. Ну, это дастаткова рацыянальныя з яе пункту гледжання паводзіны, калі для яе рацыянальнасць і лагічнасць не інтарэсы краіны, а інтарэсы толькі захавання сваёй уласнай улады. І дзеля гэтага яна здольна рабіць такія крокі, якія прыносяць шкоду краіне, людзі выязджаюць, лепш людзі затрымліваюцца, адбываюцца санкцыі, адбываецца ізаляцыя міжнародная, але все гэта адкідваецца, паколькі ўлада лічыць, што галоўнае захаваць уладу. Кажа палітычны аглядальнік Віталій Цыганкоў. Дзякуй вам за гэтую размову. Не сціхае скандал з беларускай спартсменкай Крысцінай Ціманоўскай. Яна ўжо у Еўропе прыляцела з Японіі. Спачатку мелася ляцець наўпрост у Варшаву, але ўсё ж такі з прычын бяспекі зрабіла гэта праз Вену. А тым часам у сеціве з'явіўся чарговы аўдыёзапіс размовы Крысціны з трэнерам. Запіс, які абурае, у якім гучыць нецэнзурная лексіка. Давайте послухаем. По психике ударило. Ну какой это был секрет? Секрет от чего? Что тебе, извини, наебать хотели, что ли? Мы просили тебя, как человека, хотели, чтобы ты как бежала без этих мыслей, блядь. Все было сделано в угоду, спортсмену. Понимаешь? В угоду вас. И чтобы спасти эту эстафету для страны, блядь. Ну неужели это тяжело понять? Что молчание наше было связано. Понимаешь, иногда молчание лучше, чем слово. Ситуация такая, понимаешь, человеку бежать, и сразу уже, даже если ты в запасе, тебе уже мысль, а какого меня поставили, а вдруг это не сможет, я должна бежать. Что, ты думаешь, мы так не продумывали? Да это не так, я здесь перед вами, я вам говорю, что если бы меня предупредили, я бы нормально если бы докабы, понимаешь, ну если бы докабы, ну если, понимаешь, но мы это делали, чтобы посмеяться над кем. Мы спасали ситуацию как могли, понимаешь, мы были в цейтноте. Если бы нам не сказали заявить сейчас, мы молчали бы про эту эстафету и в самом конце спросили бы, девочки, можете вы так? Но нам не дали времени, понимаешь? Нам сказали, флажок падает, вы должны выставить состав, у вас 2 дня допуска. Мы должны были заполнить бумагу, понимаешь? И 5-ю, если мы могли не писать 5-ю, мы тебе не писали бы. Надо было кого-то написать. Понимаешь ты или нет? Вам самим не смешно ставить в эстафету людей, которые не бегают 400 метров, зная, что это уже заранее... А что ты предлагала в этой ситуации? Что ты предлагаешь? Ну что ты предлагаешь? Это такой бред просто. Ну мы же не ставим тройника. Ну такой какой бред? Ну такой бред. Бегут иногда люди. Бегут, с 800 метров бегут 400. Но не на Олимпийских играх. А что ты предлагаешь? Отказаться от эстафеты? А вот эти 3 девочки, которые завоевали право. Ну ради их можно пойти навстречу, а? Вот ты о них подумала?
Вот ты говоришь бред, да? Ну бред, хорошо. Дальше что? 2 пролетели, а 3 еще. Ну 3 еще девочки. Ну в футболе бывает такое, получает травму, выходит нападающий, становится в ворота, одевает перчатки. Ну это не бред? Бред. А что дальше? Надо игру продолжать. Понимаешь? Ну как тебе это объяснить? Что отдавать кому-то 16 место уже, понимаешь? Это на Олимпиаде 16 место. Кому-то отдавать завоеванное кровью и потом. Даже ради этих девочек 3. Ну вот, я тебе объясняю, опять все снова начинается. Опять ты в эту обиду, опять мудаки, опять сволочи, опять натворили. Ну вот здесь ты человечности не видишь, что эти 3 девочек надо спасти. Здесь ты не видишь, понимаешь? Да, мы могли снять, сказать, все, сидите дома. Раз так получилось, до свидания, сидите дома. Это было правильно. Но если мы переговорили с тренером, он сказал, она побежит, Герман, она побежит. Но только единственное, я вас прошу, не говорить об этом и не выносить. Ей бежать свои виды, но мы должны были 5 написать. Понимаешь? Ну, это же Олимпиада, мы же не можем написать Дубицкую Алену. Форма требует такая, заявки, понимаешь? Иначе в эту эстафету не приняли даже. Да вы что? Так. Ну хотя, может, и приняли бы. Но это же мы же не хотели смешить людей. Ты понимаешь, Кристина? Мы в этой ситуации, понимаешь? Из 2 зол выбирает, как говорится, меньшее. Но почему ты сегодня не хочешь этого понять? Почему ты видишь опять вот обиду и все? Ну, случилось так. Я тебе даже вот, ну, может, я зря вот, дурак, предложил тебе этот вариант, хотя я знаю, что этот вариант был бы лучше. Ты вот посмотришь. Был бы лучше, ладно. Тэму працягнем абмяркоўваць з Вадзімам Крывашэевым, народнае антыкрызіснае ўпраўленне, спартовая салідарнасць. Вітаю, вось гэтыя аўдыёзапісы, якія ізноў трапляюць да сеціва, размовы трэнера з Крысцінай Ціманоўскай. Што гэта, твар беларускай спартовай сістэмы ці індывідуальны твар трэнера? Ну, не совсем корректно, наверное, будет заявлять о том, что это лицо всей системы и вешать такие ярлыки на остальных специалистов. Но в целом разговор примерно отражает то, что сегодня происходит у нас в Беларуси во всей сфере управления. Никакого уважения в целом к нижестоящему, да, персоналу, сотрудникам, а вот такое общение из разряда «я начальник, ты дурак». По-другому его как бы сформулировать сложно. Крысціна Ціманоўская мелася, як мы ведалі яшчэ учора, вылецець наўпроставым рэйсам з Токіо ў Варшаву, але планы змяніліся. Тут гаворка ідзе пра бяспеку. Няўжо настолькі ўсё сур'ёзна і Крысціне сапраўды штосьці вельмі сур'ёзнае можа пагражаць? Ну, как вы знаете, в принципе, с момента того, как Кристина осталась в Токио и не улетела рейсом в Минск, она находится под опекой дипломатической службы Польши. И по соображениям безопасности было принято решение все-таки изменить маршрут, какие-то временные сроки, и поэтому как бы в настоящее время что-то тут добавить или прокомментировать нам очень сложно, потому как они полностью занимаются этим вопросом сейчас. З таго, што мне вядома, абодва рэйсы з Вены ў Варшаву ўжо будуць пазней, фактычна пасля нашага эфіру, і вядома таксама пра тое, што таксама пасля нашага эфіру ўжо абвешчаная прэсавая канферэнцыя на лётнішчы ў Варшаве. Ці гэта дакладна азначае, што Крысціна Ціманоўская прилятае ў Варшаву? Ну, по последней информации, я не готов подтвердить, да, прилетает ли она в Варшаву. Сейчас могу заявить только следующее, что в любом случае пресс-конференция, которая запланирована на завтра, она состоится. Все мероприятия, которые планировались на сегодня в аэропорту, они отменены. И даже если Кристина прилетит сегодня в Варшаву, то она будет использовать отдельные VIP-проходы, и общение с журналистами будет просто физически невозможно.
Што далей з Крысцінай? Ці ваш фонд спартовай салідарнасці тут таксама ўжо штосьці прадбачвае, чымсьці дапамагае і якія крокі будуць далейшыя? Бо ўсё ж такі чалавек прылятае абсалютна чужую, новую краіну і ўсё трэба пачаць з нуля. Ну, безусловно, как, в принципе, с начала развития всей этой ситуации, да, фонд будет оказывать всю необходимую поддержку, помощь, как правовую, так и материальную. Но, я думаю, более предметно об этом мы сможем говорить, когда она уже будет в Варшаве, да, и обсуждать эти все вопросы ее дальнейшего пребывания либо в Польше, либо как-то, возможно, что-то будет меняться в этом вопросе, но корректнее будет уже после ее непосредственного приезда сюда и такого детального обсуждения того, как в дальнейшем будет складываться ее карьера, да и в целом жизнь. Спадару Вадзім, яшчэ одно такое пытанне, бо ў кантэксце гэтых алімпійскіх гульняў вельмі часта ўзнікае вось гэтае пытанне: спорт і палітыка, так, наколькі яны перасякаюцца? Ці можна тут радавацца за беларускіх спартоўцаў, якія выходзяць пад дзяржаўным сцягам, пад сцягам, пад якім катуюць і забіваюць беларусаў і атрымліваюць медалі? Ці гэта на месцы? Тады, калі адзін са спартоўцаў тут кажа, што я змагаюся не за народ, я змагаюся за дзяржаўны сцяг, за дзяржаўны герб и за тех людей, якія мяне падтрымліваюць. Ну, вы знаете, здесь я, наверное, все-таки скажу свое личное мнение, да, может, оно будет неофициальным мнением фонда, но что касается меня, то, безусловно, я переживаю за каждого из спортсмена, который сейчас в составе делегации находится на Олимпийских играх. Высказывания Максима Недощекова, они вызывают лично у меня разочарование. Где-то, по всей видимости, он еще не осознает то, что на самом деле происходит в Беларуси, и поддерживая людей, которые захватили власть, да. Но очень бы не хотелось, чтобы вот этот раскол в нашем обществе и в спортивной среде он продолжался. Пока все будет усугубляться, у нас очень мало шансов на возвращение к нормальной жизни, да? И мы должны понимать, в любом случае победа свободных демократических сил, она будет. Но вот этот раскол, он потом будет очень долгим и болезненным к восстановлению элементарных отношений наших граждан. Поэтому, безусловно, есть вещи, которые вызывают разочарование, сожаление, да, и полнейшее непонимание. Но хотелось бы, чтобы все-таки все мы были белорусами, мы были едиными, и только в этом единстве будет восстановление нашей нации. Хотя некоторые из граждан, да, сегодня имеют альтернативные точки зрения, как и в целом они есть всегда. И мы должны их принимать или не принимать, да, уважать точно так же, как сегодня испытываем то, что не слышат и не уважают большинство. Дзякую вам за гэты каментар. Спартовая салідарнасць, народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Вадзім Крывашеў быў з намі, спадарства на сувязі. Святлана Ціхановская завершила свой аднадзённы візіт у Лондан. Высокія сустрэчы, таксама традыцыйная сустрэча з беларускай дыяспарай. Галоўнае цяпер працягваць гэтую працу, бо яна сапраўды ўплывае і на знешні ціск, і на дапамогу беларусам, якія застаюцца ў краіне. Мусім прымаць адказнасць за тое, каб ператварыць яго ў нашу новую Беларусь.
Пра візіт Святланы Ціханаўскай у Лондан размаўляем з дарадцам Святланы Ціханаўскай. Франак Вячорка з намі ўжо на сувязі. Вітаю, Франак. І што мы можам казаць пра Лондан? Якія першыя высновы? Чым хвалімся? Ну, наша задача была акумуляваць усю міжнародную падтрымку, якую беларусы атрымалі цягам апошняга году. Ціханаўская сустрэлася з Меркель, Макронам, Джо Байденам і ўрэшце рэшт з Борисом Джонсонам. Говорили про синхронизацию санкций паміж Великобританией, Канадой, США и Еврозвязом, а таксама про падтрымку, в першую чаргу падтрымку для незалежных медыяў. Як мы ведаем, Великобритания яшчэ некалькі гадоў таму назад запустила адмысловую праграму для падтрымкі блогераў, таксама некалькі праектаў по барацьбе з дэзінфармацыяй, фінансуюць некалькі праектаў, у тым ліку звязаныя з телеканалам Белсат. Ну і мы говорили про тое, каб гэта ўсё інтэнсіфікаваць, пашырыць, павялічыць. Тады гэтую праграму, гэтае падтрыманне абяцала Тэрэза Мэй, яшчэ былая прэм'ерка. То бок Джонсон, наколькі я разумею, цалкам падтрымлівае гэта ўсё. У прынцыпе, у Джонсона это першая сустрэча з беларускімі палітычнымі лідарамі, напэўна. І ён вельмі шчыра цікавіўся тым, што адбываецца ў Беларусі, тым, як Ціханаўская бачыць вырашэнне сітуацыі. Ён, а таксама міністр Дамінік Раб, яны выказалі зацікаўленасць у канферэнцыі высокага ўзроўню, якая мелася быць пачаткам вырашэння крызісу. Ну і паабяцаў здымаць беларускае пытанне на ўсіх міжнародных форумах, канферэнцыях, івентах, ну, прыватнасці Вялікая сямёрка, Вялікая двадцатка, АБСЕ, ААН, Рады бяспекі, ААН, у тым ліку. Маем падтрымку, маем салідарнасць, маем гатоўнасць ціснуць на рэжым з іхняга боку і падтрымліваць тых, хто ў бядзе. Ці будзем мець санкцыі? Будзем мець санкцыі, гэта пытанне бліжэйшых тыдняў. І мы спадзяёмся, што Злучаныя Штаты Амерыкі, Лондон, Атава выступяць адначасова з новым санкцыйным пакетам. І мы гаварылі ў тым ліку, каб гэтыя санкцыі закрылі так званыя лазейкі, пакінутыя Еўразвязам месяц таму назад, калі быў введзены 4-й пакет плюс сектаральныя санкцыі. Гаварылі таксама пра асобныя кашалькі рэжыму, асобных алігархаў, ну і асобныя галіны бізнесу, якія звязаныя канкрэтна з Великабрытаніяй. Зноў жа, наша задача гэта ударыць па тых, хто падтрымлівае рэжым, і ударыць найперш па крыніцах фінансавання рэжыму. Вось ужо 2 разы ў нашай кароткай размове гучыць Канада, Атава. Ці гэта азначае, што можам чакаць таксама візіту Святланы Ціханаўскай у Канаду? На жаль, гэты візіт ужо адкладваецца шмат разоў з-за ковідных абмежаванняў. Як мы ведаем, Канада не прымае замежных гасцей ужо ўвесь гэты год, увесь 2020 год. Як толькі межы адкрыюцца, безумоўна, такі візіт можна было б спланаваць. Тым больш у Канадзе ёсць вялізная падтрымка Беларусі. Беларусь не сыходзіць з канадскіх медыяў. Літаральна за апошнія дні былі сотні публікацый пра Беларусь. І ў Великабрытаніі тое самае. Я хочу сказаць, што увага медыяў да Беларусі, да візіту Ціханаўскай ашаламляльная. Яна большая, чым у многіх іншых еўрапейскіх краінах. Пасля сустрэчы з дыяспорай дзесяткі топавых выданняў акружылі Ціханаўскую, і ўжо некалькі дзён працягваецца нон-стоп асвятлення. Беларусь у топе навінаў. Франак, таксама часта так складваецца, што ў часе альбо перад вельмі важнымі сустрэчамі Святланы Ціханаўскай адбываюцца жахлівыя рэчы, звязаныя з нашай краінай. Учора мы даведаліся пра забойства. Ну, відавочна, што гэта забойства. Многія пра гэта кажуць. Гэта першая версія Віталя Шышова у Кіеве. Якая ваша ацэнка вашага кабінету? Ну, здаецца, тут не хочется спекуляваць, але, безумоўна, гэта падобна на забойства, відавочны палітычны кантэкст. Это все увязваецца ў эскаляцыю рэпрэсію, якую праводзіць рэжым Лукашэнкі. Мы бачым угон самалёта, правакацыю з мігрантамі, у тым ліку забойства іракскага мігранта, якое зараз спрабуюць зваліць на Літву, спроба выкрадання Цімановскай і ўрэшце рэшт забойства Шышова. Гэта ўсё частачкі вялікай мазаікі.
Лукашенко спрабуе такім чынам застрашыць беларусаў, застрашыць захад, і ён спрабуе паказаць сілу, хаця насамрэч гэта хутчэй прыкмета слабасці і няўпэўненасці. Калі ты лідар, які трымае сітуацыю пад кантролем, табе не трэба выкрадаць спартоўку з алімпійскіх гульняў. І таксама самае галоўнае, што ў гэтай сітуацыі хіба ў любой заходняй краіне вельмі сур'ёзна разумеюць, хто за гэтым стаіць і што за гэтым усім стаіць, і ацэнкі тут даволі адназначныя. Дзякую, Франак, за гэтую размову. Спадарства «Франак Вячорка», дарацца Святлана Ціханаўская, быў з намі на сувязі, а для вас у Белсадзуме сёння працаваў Сергей Падсасонны. Дзякую і да сустрэчы ў эфірах.